комп'ютары вось сюды да фломастераў, а малюначкі складзем у альбом. Яночка, гледачы ўжо тут. Ой, прывітанне, сябры. Усім добрый вечер. Яна, Яночка, ты не вельмі занятая. Не, я скончила прибирать. А чего ты кричишь? Здарылася что? Ты не, просто не терпится похвалиться. А, нешта цікавае ў камп'ютары знайшоў. Ага, вось, незвычайныя святы. О, Буслик, заінтрыгаваў. Цікава? Ага, вельмі. Тады зручней сядаем і пачынаем. Поехали! Что тут у нас цікавага? О! Такого вы яшчэ не чулі. Оказывается, свое свято ёсць нават у ветру. Няўжо? Так, яго летом адзначаюць. Гляди, пускают шарики и поветренных змеев. Прыгожа. Цікавае свята. Гэта яшчэ што? А пра дзень абароны чорных катоў чуў? Няўжо і такі ёсць? Так, адзначаюць свята ў лістападзе. Вось і правильно, што прыдумалі дзень абароны чорных катоў, каб іх не крыўдзілі. Яны ж добрыя і ласкавыя, як і ўсе. І не кажы. Гляди, тут яшчэ пра адзін цікавы дзень напісана, што адзначаецца 12 лістапада. А завецца ён як? Сінічкіным днём. Трэба ж, ніколі не чуў. Пішуць, што менавіта з гэтага часу сініцы прадчуваюць хуткія халады і з лясоў пералятаюць бліжэй да людзей. Янка, Яночка, Буслик, ты чаго? Атрымліваецца, што ўжо хутка пахаладае. На жаль, Буслик, зіма набліжаецца. І значыць, многія птушкі нас пакінуць. Нічога не зробіш. Пералётныя птушкі заўсёды адпраўляюцца на зіму у цёплыя краі. І мы ніводныя з іх аж да самай вясны не ўбачым. Хутчэй за ўсё так. Ай-яй-яй-яй-яй. Як жа мы тут без іх саміх і без іх спеваў? Ой, Буслик, нават не ведаю. Засумуем жах. Ага. Птушачкі. Ну што вам цёплыя краіны? Дороженькія, не адлятайце. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Прывітанне, дзядуля, добрадзей. Добрый вечер. Сябры мои, а чаму ваши вочки на мокрым месцы? Да ўсё за птушак. За маленьких птушечек? Так, бо яны адлятаюць і нас адных пакідаюць. А, вось у чым справа. Даражэнькія, аднак не проста так яны гэта робяць, а па неабходнасці. На самой справе. Так, бо з надыходам халадоў і маразоў не ўсе птушкі могуць зімаваць і знаходзіць сабе ежу. Трэба ж, а чаму? Во, у камп'ютары напісана, бо насякомыя, якімі яны сілкуюцца, засынаюць да вясны. Жабкі і рыбкі хаваюцца пад лёд, мышкі і іншыя нарожкі ў норкі пад снегам, а ягады раслінак наогул узімку не знайсці. Правильно, Буслічак. Менавіта таму шпакі, качкі, жураўлі і шмат якіх птушачак адпраўляюцца ў доўгую і складаную зімовую дарогу. Тады ўсё зразумела. Буслічак, нам не варта сумаваць. А наадварот, трэба радавацца. Бо ў цёплых краінах птушачкам будзе зімой усяго ўдоста. Так. Правильно. Ну тады у добры шлях, птушачкі. Вось толькі нам іх будзе вельмі не хапаць. Не хвалюйцеся, вясной, калі на дрэвах з'явяцца першыя пупышкі, нашы пернатыя спевакі абавязкова вернуцца. Хутчэй бы. Сябры мае, не трэба сумаваць. Многія птушкі наогул нікуды не адлятаюць, застаюцца з намі. На самой справе. Так, і іх шмат. Голуби, дятлы, галки, воробьи и синишки, про якіх мы с тобой читали, Буслик. Так, дядулечка, а им что, зусім зимой не холодно? Холодно, але яны знаходзяць сабе прытулак для чалавечага жытла. Так,
Я бачила, віраб'ї і сінічки люблять ховатися під стрехай. Правильно, і ежу каля домоў лягчэй знайсці. Да таго ж, ёсць і такія птушкі, што менавіта на зімовы час да нас у госці прылятаюць. Бач, і вы іх ведаеце? Вядома, і вас пазнаёмлю. Гэта амялушкі, шчуры, снегіры, ды і не толькі. Ой, а чым жа усе яны сілкавацца будуць? Хутка ж усё вакол знікне пад гурбамі снегу. А для іх гэта не перашкода, бо яны ласуюцца ягадкамі арабіны і каліны, насеннем шышак і яблычкамі, што на галінках застаюцца. А як наконт хлебных крошачак? Ядуць з задавальненнем, як і насенне сланечнікаў і гарбузоў. Дзядулечка, дзякуй за падказку. Рыхтуем для даражэнькіх птушачак столькі пачастункаў на ўсю зіму хоць. А каб ім зручней было есць, яшчэ і кармушачкі зробім. Разумнікі мае упэўнены, што з такімі памочнікамі куды лягчэй птушачкам будзе зімаваць. Так, чаго ж мы сядзім? Трэба хутчэй брацца за справу. Пачакайце, можа заўтра з раніцы, бо зараз... Сапраўды, гледачы ўжо мульціка зачакаліся. А я пра што? Куфэрак чароўны, калі ласка, перанясі ў мультыплікацыйную казку. Ну вось. Дякую вам, дзядулечка Дабрадзей, за цікавую мульчик. І за цікавую размову. Калі ласка, мае даражэнькія. Ну а зараз час развітвацца з гледачамі і рыхтавацца да адпачынку. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрай вам ночы. Бывайце, мае любыя. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий, сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, ваши няты закрывай. Баю